Прывітанне, сябры! Калектыў гіпермаркета «Мацярык» таксама вырашыў паўдзельнічаць у конкурсе «Агаворым па-беларуску разам з гуртом». Далучайцеся да нас, падтрымайце праект разам з намі. Захапляе, заварожвае, зяннем рэк, азёр, зямля. Ах, якая ты прыгожая, Беларусь моя! Тут поляки и украинцы, для евреев ты своя. Ах, какая ты гостиная, Беларусь моя. Дыху ўсім давала ворагам, зблізку лезлі ці здаля. Ты адлеку непакорная, Беларусь моя. У небе песня журавлиная, весь я полный почуття. Ты до болю сердцу, милая, Беларусь моя. У бары зязюляй сказана, доля светлая твоя. Про цябе шмат песен складзена, хай гучыць яшчэ і моя.